Саправдны восеньскі кірмашы ладзіць навучэнцы 42-й сярэдняй школы Магілёва. Менавіта так кожны чацверг тут праводзіць дні беларускай мовы. Паглядзець на прастаўленне ў школу прыходзяць жыхары ўсяго раёна. Падрабязнасці ў наступным рэпартажы. Весела і з размахам у 42-й сярэдняй школе Магілёва ўпэўнены, вывучаць родную мову можна не толькі на занятках, але і вось так, цікава і святочна. Мы імкнемся не толькі па чацвергам, але ў другія дні тыдня размаўляць на беларускай мове. Таксама раім гэта рабіць бацькам дома, таксама раім рабіць настаўнікам, практычна ўсе выхаванцы нашага дзіцячага садка. Школьнікі ўключаюцца ў працэс і, па словах настаўнікаў, часцей за ўсё становяцца ініцыятарамі святаў з поўным разуменнем важнасці вывучэння родной мовы. Я лічу, што кожны чалавек павінен не забываць аб беларускай мове, таму што яна для нас самая родная. Калі не будзе мовы, то не будзе і народу. Беларуская мова – гэта мова маіх продкаў, маёй сям'і. Гэта мова сучасная мая. Такія мерапрыемствы вучаць дзяцей шанаваць сваю мову. Не адстаюць па творчым падыходзе і ў дзіцячым садку. Ён разам з 42-й сярэдняй школы ўтварае навучальны комплекс. Кожны чацвер тут таксама новая гульня і новыя веды. А якія словы ты ведаеш беларускія? Папера – это бумага. А яшчэ якія? Кветкі. Это цветы. Лялька. Это кукла. О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў. Што мілей у свеце Божым, гэта светлых берагоў. Педагогі кажуць, чым раней малыя пачынаюць вывучаць мову, тым хутчэй прыходзіць разуменне, што яна родная. Алена Мельшанкова, Віталь Алексеенка, навіны рэгіён.